криниці святла життя, хай зникнуть всі страхи, покути всіх своєю любов'ю, Бог оздоровляє нас, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди. Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди. Кожний, хто чує слабость і боль, хай прийде до Бога, криниці святла життя, хай зникнуть всі страхи, покути всіх своєю любов'ю, Бог оздоровляє нас, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди. Кожний, хто чує слабость і боль, хай прийде до Бога, криниці святла життя, хай зникнуть всі страхи, покути всіх своєю любов'ю, Бог оздоровляє нас, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди. Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди. Кожний, хто чує слабость і боль, хай прийде до Бога, криниці святла життя, хай зникнуть всі страхи, покути всіх своєю любов'ю, Бог оздоровляє нас. Кожний, хто чує
слабосні боль, хай прийде до Бога, криниці святла життя, хай зникнуть всі страхи, покуди всі своєю любов'ю Бог оздоровляє нас. Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди. Кожний, хто чує слабості боль, хай прийде до Бога, криниці святла життя, хай зникнуть всі страхи, покуди всі своєю любов'ю Бог оздоровляє нас. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Intencja. Молим się za dusze czystcowe podczas tej świętej mszy. Prosimy zbawienia dla ich. Prosimy Boga za pomierlую Sofiu Варакса 2 года после смерти. Niechaj Chrystus подарить. Prosimy Bożego Włodarstwa tak samo dla Maryi Амельянович. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, вычел всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Мараку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сидиш праворучий царя,
Молимся. Боже, Ты подрыхтовал для тех, кто Тебе любит великое духовное богатие. Наполни наше сердце горячей любовью до Тебе, как мы во всем и больше за все Тебе любили. И отримали обіцяную спадщину, яка больше за наши ожидания. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и владарицу едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Аминь. Читання книги пророка Єремії. У тыя дні кіраўнікі сказалі каралю: «Няхай Єремія будзе аддадзены на смерць, бо ён расслабляе рукі жаўнераў, якія застаюцца ў гэтым горадзе, і рукі ўсяго народа, кажучы ім падобныя словы. Гэты чалавек шукае для свайго народа не дабрабыту, але толькі няшчасця». І сказаў кароль Седекія: «Ён у вашых руках, бо кароль не можа зрабіць нічога супраць вас». Тады яны ўзялі Єремію і, спусціўшы на вяроўках, кінулі яго ў яму Мальхія, каралеўскага сына, якая знаходзілася ў двары цямніцы. У яме была не вада, а толькі багна, і загразнуў Єремія ў багне. І выйшаў Абдамелех з каралеўскага дому і сказаў каралю, кажучы: «Гаспадар мой, кароль, гэтыя людзі ва ўсім паступілі дрэнна з прарокам Єреміяй. Яны кінулі яго ў яму, каб ён памёр там з холаду, бо ў горадзе ўжо няма хлеба». Тады кароль загадаў Эфіопу Абдамелеху: «Вазьмі з сабою адсюль 30 чалавек і выцягні прарока Єремію з ямы, пакуль ён не памёр». Гэта слово Божие. Пане, поспеши мне на допомогу. Пане, поспеши мне на допомогу. Я твердо сподівався на Пана, и Он схилился надо мною и почув мой крик. Я поднял меня з ямы погибели, с болотистой багны, поставил на скале мои ноги, умацовал кроки мои. Пане, поспеши мне на допомогу, и поклал мои в устны новую песню, спев хвалы нашему Богу. Многие убачать и сполохаются, и будут сподіватися на Пана. Пане, поспеши мне на допомогу. Я нещасний и убогий, але Пан про меня не дбає. Ты допомога моя и мой Збавца, Боже мой, не спозняйся. Пане, поспеши мне на допомогу. Читання послання до Габреяў. Браты, вакол сябе безліч сведкаў скінем з сябе усялякі цяжар і грэх, які лёгка аблытвае нас, і будзем цярпяліва бегчы у прызначаным для нас змаганні, гледзячы на Езуса, пачынальніка і завяршальніка веры. Замест радасці, што была перад ім, ён, незважаючы на ганьбу, выцерпеў крыж і сеў праваруч Божага трону.
Падумайце пра таго, хто вытрываў такі над сабою здзек ад грэшнікаў, каб не знемагліся вы ў душах сваіх і не аслаблі. Вы яшчэ не знемагаліся аж да крыві, ваюючы супраць граху. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Овечки мои слухають голос мой, каже Пан, і я веду їх, і вони йдуть за мною. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Огонь прийшов я кинуть на землю, і як же хочу, каб ён ужо разгарэўся. Хростом повинен я охреститься, і як же покутую, покуль гэта не сполнится. Думаете, что я пришел дать земле спокой? Не, кажу вам, не спокой, але разделение. Бо з гэтага часу 5 ў адным доме будуць падзеленыя, 3 супраць 2 і 2 супраць 3. Бацька будзе супраць сына, сын супраць бацькі. Маці супраць дачкі, дачка супраць маці, свякроў супраць нявесткі сваёй і нявестка супраць свекрові сваёй. Гэта слова Пана. Каб зразумець сённяшняе Евангелие, трэба зразумець таксама першае чытанне, у чым яно ходзіць, таксама і другое, бо ўсе гэтыя чытанні паяднаныя паміж сабою і даюць сэнс. Бо галоўнае ва ўсім зразуменні – гэта наша вера. Вера ў Езуса Хрыста. Як і ў Евангеліі, вера ў Езуса Хрыста павінна стаць на першым месцы. Бо Христос нам гаворыць пра Духа Божага, агонь, які прагну, каб на зямлю зышоў, агонь з неба, Дух Святы, які зыходзіць у вогняных языках і спачывае на апосталах. Хрост, якім павінен хрысціцца, хрост – гэта значыць, што для нас хрост – гэта смерць для гэтага свету і жыццё для Хрыста. Мы паміраем для свету, значыць, для грахоў гэтага свету і жывём для Хрыста. То есть аднаўленне чалавечай прыроды, аднаўленне душы і аднаўленне цела. Падзелы, раздзяленне паміж вамі я прыйшоў, падзелы прынесці. Што значыць падзелы хрыстовыя? Напэўна, вы добра разумееце, што не Божая ласка дзейнічае, але Божая ласка не ва ўсіх дзейнічае аднолькава. Ёсць людзі, якія папросту не просяць гэта Божай ласкі. Можна выхоўваць у адной сям'і дзяцей, аднолькава выхоўваць, але яны будуць выхаваныя па-рознаму. Але яны зразумеюць вашае выхаванне па-рознаму. Так і кожны чалавек вроде бы аднолькава разумее Бога, а разумее у сутнасці па-рознаму. Калі мы глянем на прарока Єрамію, якога сёння дэманструе нам першае чытанне, мы бачым, як кіраўнікі прыйшлі да караля і сказалі: трэба забіць прарока Єрамію. Няхай будзе аддадзены на смерць, бо ён расслабляе рукі жаўнераў, якія застаюцца ў гэтым горадзе, і рукі ўсяго народа, кажучы ім падобныя словы. Якія ён словы гаварыў? Ён гаварыў: бяда вам, будзеце знішчаныя. За што? За грахі вашыя будзеце знішчаныя. Людзі разумелі даслоўна гэта, і бачым, што так змагаліся, але ніхто не пакутаваў.
Грех быў над імі, грех народа быў над імі. І пагэтаму, слухаючы вось гэтыя словы, канешне, яны не маглі ўспрыняць гэта належным чынам, бо ён іх як бы адбіваў ад далейшага ўпадку ў граху. Ім жа трэба, яны бачаць, кіраўнікі асабліва бачаць іншы выхад з сітуацыі. Нават ужо кароль не мог нічога ім зрабіць. Яны і згадзіўся, што яны аддалі на смерць Еремію. Еремія ў нейкім сэнсе гэта прататып альбо правобраз Езуса Хрыста, як кіраўнікі народу выдалі Хрыста, і Пілат нічога не мог зрабіць супраць іх, а згадзіўся на тое, каб быў Христос выдзеў. Таксама прататыпам з'яўляецца і прарок Ерамія. Бачым таксама, што прарок Ерамія быў выбаўлены з гэтага багна, быў выбаўлены з гэтага багна, які Христос быў уваскрос моцаю Божаю з гробу. Дарагія браты і сёстры, Ерамія хацеў навяртання. Народ не зразумеў, чаго ён хоча. Вы таксама вспомніце прарока Ілью. Калі прарок Ілья быў пасланы Богам да Нінівы, каб прапаведаваў, што Нініва загіне, калі не звернецца, прарок уцякаў ад Бога. Уцякаў ад абавязку паслання гэтага. Але Бог прымусіў яго ісці ў Нініву, прымусіў яго гаварыць, ён прапаведаваў. Бачым, Ілья, калі закончыў прапаведаваць гэта, выйшаў з горада і што зрабіў? Ён чакаў, што зараз на горад спадне нейкі агонь, і будзе горад знішчаны. Але што горад? Пачынаючы ад караля. Кароль нават зышоў свайго трона, адзеў мешкавіну і сеў у попел, начаў каяцца, пасціць увесь горад, нават жывёлы, і Бог дараваў. І Ілья раззлаваўся. Як жа ён тут прапаведаваў гром з неба, агонь з неба, а тут нічога. Значыць, яго пропаведь была дарэмнай, як бы. Тады пан Бог яшчэ раз паслаў для Ільі знак. Ён вырасціў дрэва, якое вырасла хуценька, а потом пусціў чарвяка ў гэта дрэва. Ілья толькі схаваўся ў гэтым дрэве, бо яго бараніла ад спякоты, і тут яго згінула. Ілья вогуле наракаць пачаў на Бога, што Бог вогуле яго не бачыць, не чуе, і што тут такое робіцца навокал, і нават дрэва знішчыў. Але Бог сказаў: ты глядзі, як табе шкада дрэва, а мне ж людзей, якія пакутуюць, шкада. Вось гэтая ідэя галоўная. Напэўна, Ілья успомніў пра Ерамію, факт з Ераміяй, што было, ён пабаяўся, прапаведую, зараз буду прапаведаваць, і заб'юць, возьмуць. Дык вось, бачым галоўную мэту. Галоўная мэта ўсяго, як таксама пропаведзі Хрыста, гэта навяртанне чалавека. І гэты заклік Хрыста на вяртанне гучыць для ўсіх вучняў Езуса Хрыста, для кожнага хрысціяніна і для кожнага чалавека гучыць гэты. І ён гучыць аднолькава для ўсіх. І мы павінны аддзяляць, як кажуць, аддзяляць веру і аддзяляць чалавека, дарагія браты і сёстры. Бо мы часта путаем чалавека і творым з чалавека нават нейкае ідэалы, нейкае боства. А гэта не можна рабіць, бо народ таксама хацеў, каб Христос быў для іх лідарам, нейкім лідарам матэрыяльным, лідарам, які вызваліць іх ад гнёту рымлянаў, лідарам, які зробіць нейкае паўстанне, які павядзе за сабой народ. І, канешне, як лідар ужо надаесць, яны яго знішчаць. Тут у гэтым пытанні было. Нават бачым апосталаў, якія вроде бы і пашлі за Христом, ішлі, але ў іх было многа надзеі на тое, што Христос ўсё ж такі будзе лідар. Нават барукаліся за месца праваруч ці леваруч, нават сваякоў, маму, напрыклад, Ян і Якуб сваю для гэтай мэты затруднілі, якая прасіла, каб адзін леваруч, другі праваруч, іншыя апосталы раззлаваліся.
І заўсёды яны так ішлі, гаварылі, хто ж будзе большы у валадарстве небеснае. Не разумелі валадарства небеснага, думалі, што вось тут будзе валадарства небеснае на зямлі. То есть павінны мы зразумець, вера і нейкія добры матэрыяльныя, яна поза ідзе ўсім гэтым. Поза добрымі матэрыяльнымі і у тым, што дрэннае матэрыяльнае, яна заўсёды ідзе поза. Вера не ідзе ў ногу з усім матэрыяльным. Вера – гэта аддзельны факт для кожнага чалавека. І пагэтаму паглядзіце, як нават апосталы узрасталі ў веры. Яны толькі пасля спаслання Духа Святога здагадаліся, што такое вера. Як доўга яны ішлі, нават уваскрослы Христос ім не дапамог. Яны пабаяліся, не ведалі, што рабіць. І зноў схаваліся. Вось вера – гэта, можам сказаць, тады будзе вера сапраўдная, калі веруючы ў Хрыста, з цябе знікае страх. Страх перад людзьмі. Вось у гэтым факт. Страх перад людзьмі. Калі чалавек не баіцца, каб павучыць унука, праўнука, дзіця галоўным праўдам веры насуперак гэтага свету, не баіцца, бо хоча, каб паспала, бо хоча, каб паглядзела тэлефон, што я буду клапаціць, што я буду з ім, як кажуць, з ім тут сварыцца, дражніцца ці яшчэ што-небудзь. Хай ужо сядзіць у сваём, а я буду у сваёй książeczce сядзець. Дарагія браты і сёстры, трэба сказаць, узгадаць чалавеку, што давай, я цябе павучу маліцца, давай я з табой буду маліцца, найсці натхненне для гэтага чалавека. Так, гавару яшчэ, і апосталам было цяжка, не заўсёды ўсё атрымаецца, і не трэба раўнаваць, што вось хтосьці павінен быць ідэальны ў веры, хтосьці не ідэальны, паглядзіце, мы ж не гаворым, не параўноўваем усіх апосталаў да Юды, і гаварым, вось гэтыя апосталы, як Юда ўсе. Не ўсе, як Юда. Христос аддзяляе веру і аддзяляе ўсё ад чалавека. Мы гэта павінны зразумець. Мы ж не гаворым, што вось настаўнік, адзін некі дрэнны настаўнік, то ўсе настаўнікі дрэнныя. Мы ж не гаворым, што даярка адна дрэнная, так усе даяркі дрэнныя. Ці лекары адзін дрэнны, так усе лекары дрэнныя. Ці вадзіцель адзін парушае правіла дарожнага движення, то усе вадзіцелі дрэнныя. Не, мы судзім чалавека па яго, і кажуць, адносінах. Таксама кожнага чалавека судзім ад сваіх адносінах і да веры, і да Бога. Не ўсе не аднолькавыя, не говорим гаварыць, што вось усе яны такія самыя. Не ўсе такія самыя. Не можам судзіць чалавека па аднаму, поэтому было бы грэх цяжкі. Паглядзіце, образ Юды, не судзілі апосталаў па Юдзе. Поэтому, паважаныя, мы павінны зразумець, што вера – гэта дар Божы, які даны кожнаму чалавеку і непасрэдна чалавеку ў адносінах, яго асабістых адносінах да Бога. Не калектыўных, але асабістых адносінах. Гэта не калектыўны дар, вера. Не калектыўны. Мы можам быць адной веры, так? Адной, але з назвай, але у кожнага вера свая. Кожны па-свойму верыць. І кожны будзе судзімы са сваёй веры, не з калектыўнай веры, не з сямейнай веры, не яшчэ з якой веры, але са сваёй веры будзе судзімы кожны. Пагэтаму мы павінны вельмі добра зразумець гэта. Гэта ўсё. Гэта Христос гаворыць пра раздзяленне. Мы не будзем сказаць, вось у вас католікі, усе католікі такія, во праваслаўныя усе яны такія. Не ўсе. Есть хтосьці добры, есть хтосьці веруючы, есть хтосьці зусім не веруючы, есть хтосьці совсем разбойнік, а можа, есть розныя. Паглядзіце, апосталы быў і Юда, быў і Пётр, быў Ян, і ўсе апосталы ўцякалі, і мала хто заставаўся, але потом пасабіраліся, дзякуючы навяртанню. Поэтому задумаемся, што хоча даць нам Христос, кажучы вось гэтыя моцныя словы: агонь, хрост і раздзяленне. Ось што хоча даць нам Христос? Хоча даць нам моц, сілу, кожнаму з нас аддзельна, веру.
І мы звяртаемся да Яго ў нашай веры. Мы звяртаемся, бо Христос – гэта моц, гэта сіла. Нема нікога і нічога мацнейшага за Христа тут на зямлі і ў сусвеце. І няхай Бог нам у гэтым благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога. Богу, які прагне любові больш, чым ахвяраў, прадставім нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молимся за увесь народ Божий, каб з нядзелі літургіі ён чэрпаў сілы для будавання духовай святыні касцёла. Цябе просім. Молимся за прастаўнікоў улады, каб яны ўмелі мудра вырашаць грамадскія праблемы і аддана служылі свайму народу. Цябе просім. Молимся за парафільныя супольнасці, каб яны былі прыкладам хрысціянскай любові. Цябе просім. Молимся за хворых і цярпечых, каб яны праз людскую добрачлівасць паўней спазналі Божую міласэрнасць. Цябе просім. Молимся за ўдоў і самотных жанчын, каб у супольнасці касцёла яны знайшлі дапамогу і падтрымку. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой мшы, каб Божае Слова перамяніла наша жыццё на лепшае. Цябе просім. Няхай Христос усемагутны дарыць радасцю жыцця вечнага душу чысцовыя. Скараціць іх прабыванне ў чыстцу, прабачыць ім усе іхнія кары за грахі. Цябе просім. Малюся аб вечнае збаўленне да Соф'і Варакса і для Марыі Амельяновіч. Цябе просім. Духа Святого прашу над тымі людзьмі, ад каго залежыць спыненне войнаў, сілай моцы, апекі Маткі Божай для людзей, несправядліва пакрыўджаных і асуджаных, і благаслаўлення для нашых ахвярадаўцаў. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы, учыні, каб мы, дзякуючы Тваёй міласэрнасці, маглі заўсёды цешыцца Тваёй ласкаю праз Хрыста, Пана нашага.
хлеб плод земли, працы рук людских, это мое сердце погляди, Раз таємницю ты этой воды, любовь моя, одиная. Тебе охвярую, Пане мой, все мое житье. И теперь я Твой, назавсёды, это мое сердце погляди, Прими, Пане Боже, нас, яке стоим перед Ты Тобой. любовь моя, одиная. Тебе охвярую, Пане мой, все мое житье, и теперь я Твой, назавсёды, это мое сердце погляди, Ты любовь моя, одиная. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Хай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Прими, ласкавый Ойче, гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена. Каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самого ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору серці. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і звавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы, Ойча всемогутны, вечны Божа. У Табе мы живем, рухаемся и існуем. І ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Твою дабрыню. І носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары духа, праз якога Ты уваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны удзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне. Образ Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога. Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду
складаў імені Твайму чыстую ахвяру, таму пакорна, таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престол хвали. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам і яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленнем. Будь ласкавы мацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твае дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале праз Хрыста Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Памятаючи збавенные заповеди, Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и
нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноваты нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя Збавцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей дарить супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою. Супокой с Тобою. Супокой с Тобою. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам. Baranko Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Baranko Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Baranko Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, каб Ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Я хлеб живий, який сышоў з неба, кажа Пан. Хто будзе спажываць гэты хлеб, жыць будзе вечна. Моя кров, тело мое, я отдаю за вас, а кровь моя, вось плата за ваш грех. Берите, ешьте, память про мяне, берите, учинок той, память про мяне. Ломайте хлеб, из келиха выпейте завету кровь для откупления вин. Свое житье Ах, мя
наш гріх, вярыце, ешце, памяць пра мяне, вярыце, піце, а ўчынак той, памяць пра мяне. Моя кровь, тело мое, я отдаю за вас, а кровь моя, вось плата за ваш грех, вярыце, ешце, памяць пра мяне, вярыце, а ўчынак той, памяць пра мяне. Ламайце хлеб, из келиха выпейте завету кровь для откупления вин, свое житье ахвяровал с любовью, взял на себе кару за наш грех, вярыце, ешце, памяць пра мяне, вярыце, піце, а ўчынак той, памяць пра мяне. Ойче, мяне ты любишь не за то, что я добрый, але тому, что твое я дитя, дитя твое я, Ойче. Ойче, мяне ты любишь не за то, что я добрый, але тому, что твое я дитя, дитя твое я, Ойче. Ойче, мяне ты любишь не за то, что я добрый, але тому, что твое я дитя, дитя твое я, Ойче. Молимся. Добрый Боже, Ты праз гэты сакрамент даў нам удзел у жыцці Твайго Сына, покорно Тебе просим. Да поможи, каб мы верно наследовали Его на земле и могли удзельнічаць у Его небесной славе, який живе и владарить на веки вечные. Аминь. Святый Архангеле Михале, Держи нас в змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пастырь злого духа. Покорно просим, нехай яго знішчыць Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, скинь пекла сатану и інших злых духов, якія на згубу душу снують по світі.
Сядьте, калі ласка. 20 жніўня ў сераду ўспамін святого Бернарда, абата і доктара касцёла. 21 жніўня чацвер ўспамін святого Пія X папы. І 22 жніўня пятніца ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі Каралевы. Святая імша у нас будзе вечарам у панядзелак, аўторак, чацвер, у сераду і пятніцу у 9, а ў суботу 9:19. У нядзелю, як заўсёды. Яшчэ наступную нядзелю буду адзін, там павінен ксёндз Кірыл прыехаць. 30 жніўня мы распачнём тыдзень набажэнстваў да Маці Божай Суцяшэння. Дакладны расклад будзе змешчаны ў супольцы Вайбера і на дошцы аб'яў. У гэты ж дзень, 30 жніўня, пры касцёле будзе працаваць дзіцячая гульнёвая пляцоўка. Такі падарунак дзецям зробіць дабрачыннае таварыства «Карытас» Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Нашыя валанцёры абяцаюць забавы, конкурсы, салодкія пачастункі. 30-31 жніўня пройдзе запіс дзяцей на заняткі па рэлігіі. У парафіі будзе сястра з кангрэгацыі святой сям'і з Назарэту, гэта з назарэтанкі. Вось там хіба іншую сястру нам прыдзялілі, мне выдаецца. Што? О, сестра Вольга будзе. Поэтому, ну, бачыце, яна адзета як сястра. Вот. Я хочу падзякаваць вам за ахвяраванні, якія вы складаеце на патрэбы касцёла, будаўніцтва, як мы гаворым, працы, якія вядуцца пры касцёле. Зараз, ну, знаете, не так хутка, конечно, ўсё робіцца. Вось мы зрабілі зараз алтары, вось эту частку алтара зрабілі, выразалі такую разьбу, дзе будуць два абразы святой Тэрэсы і Яна Паўла II яшчэ. Паша Рослік уже іх зрабіў, нават пафарбаваў. Мне учора паведамілі, што я магу забраць сусальнае золата. У панядзелак трэба забраць, там 5 пачкаў, пакуль я заказаў, каждый пачак каштуе 750 рублёў. То есть это такая імпрэза, каб прыгожа было, дарагавата, конечно. Усё, ну, будзем потихоньку рабіць, калі хто можа дапамагчы, калі ласка. Гэта першае. Другое, таксама мы далей прадаўжаем працы па праектна-сметнай дакументацыі, там тоже касмічныя сумы. Ну, але ўжо будзем цянуць до конца. Таксама я быў у Германіі, там наведаў, там, дзе прапанавалі арганы для нашага касцёла. Есть вельмі добрыя арганы, но яны не такія вялікія, як бы хацелася. 12 галасоў, 12 рэгістраў. Это, ну, такі для нашага касцёла быў бы вельмі добры арган. Ну, ён такі спецыфічны, але вельмі прыгожа грае. І тое, што яго не трэба рамантаваць нічога, потому што бэушныя арганы, не новый арган, гэта, знаете, гэты бэушны мне прадлагаюць за 25 евро тысяч, а новый арган такі каштуе ўсе 100, калі не больш. Ну, але там добрым стане, я паглядзеў, ён вельмі добрым стане, там няма чам нічого не паломана, не парвана, бо гэта механічныя арганы, это з трубкаў, это не то, што электрычны, это трубкі. Що як треба. Ось, таксама там прапанавалі магчымасць гэта яшчэ не 100%, 3 колакала, даволі такія вялікія колакалы, яны адносна новыя, 70-х гадоў. Там, вось, калі удасца, нам іх, можа, дадуць, бо адны, ну, трэба мне напісаць такое спецыяльнае паданне, заявленне, прэзентацыю нашай парафіі, так, кораша, што нам, мы без колоколов жыць не можем, понимаете? Но их бесплатно готовы отдать, вот что так. Вы как ведали, я маленькие 2 колокола калісці, ну, як маленькие, здесь такие вот, один такие, троху меньше колокол. У Богданова привез конструкцию, хіба 15 тысяч чи 20 тысяч евро отдал за это все и за автоматы. Это тоже дорогие штуки. Это настолько все дорогое, что
ну што зробіш. Нам калісьці раскідалі, наш касцёл каштаваў вельмі дорага, а яшчэ улічваючы, што і калакалы пазнімалі, ўсё ім мала. Я смяяўся толькі, говорю, немцы калісьці ў вайну колакалы адсюль цягалі туды, а цяпер мы адтуль сюды. Да, будзем цягаць туды-сюды, цягаем вот гэтыя калакала. Мы такія даволі вялікія, знаеце. Я так падумаў, што на нашу вежу, ну, можа выдзяржыць, конечно, гэта самае. Трэба примериться, там такие хорошие колокола, хорошие. Вот, мне нават фотоздымки есть. Поэтому, ну, будем стараться тоже и на орган. Я сказал, як ён доволі таки цікавый орган, як не влезе, як замалы будзе нам, то у свержень поставим, будзе свержень граць, будем свержень ходить, Валя будзе играть там, мы будем слухать. Да. Ну, паглядзім, што як паглядзім. Ну, ён такі досць добры. Досць добры арган. Голас вельмі прыгожы. Яго будуць ужо на той недзелі разбіраць з таго месяца, і нам трэба падумаць і сказаць, што мы яго забяром і будуць чакаць да сярэдзіны верасня, што забяром ці не забяром, это грошы сабіраць будзем. Ну, я ўжо пайдут расці сваіх памочнікаў, як грушку будуць расці іх там. Вот. Нічого страшного. Троху есть грошы, там пару чалавек ахвяравала, ну, але гэта так, ну, пачатак есть, канец будзе. Вось гэта таке коротко. Я говорю яшчэ раз, дзякую вам за дапамогу, за тое, што стараемся пра наш касцёл, дбаем пра касцёл, гэта вельмі важна. А зараз прыміце Божие благословение. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокое Христа. Чудотворца, стал печи оборонца, но шлях спавления покажи, край наш от лиха бережи. Фамияне наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях спавления покажи, край наш от лиха бережи. Фамияне наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях спавления покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слово Тваё і удзяляючы святыя сакрамэнты. А дары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Христа Пана нашага. Амен. Ангел панский звествовал Пане Марии, и зачала от Духа Святого. И витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою. Благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вось я слуга панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полна
ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. А Слово сталось телом и поселилось меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Бог с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вечный odpoczynek na im Pani, a światło wieczne jej niechaj im świecić. Wieczny odpoczynek na im Pani, a światło wieczne jej niechaj im świecić. Wieczny odpoczynek na im Pani, a światło wieczne niechaj im świecić. Niechaj odpoczywają u spokoju.